Вось і пражылі пятроўскі пост. Сёлета так выпала, нядоўгі. Родныя мае, няхай Христос у жыцці спыняе ўсе трывогі. Так, як ветру ён забараніў, цішыня вялікая настала, як дзяцей апосталаў натхніў, што пытанне тут жа ў іх паўстала. Хто ж ён, калі слухаюць яго мора, вецер? У адказ пачуем адкрыццё апостала таго, чыю памяць сёння мы шануем. Ты, Христос, жывога Бога Сын, Пётр сцвердзіў ісціну святую, каб у сэрцах нам яе насіць, мець любоў і веру залатую. І далей ісці, куды святло накіруе нашы сцежкі, лёсы. На душу бальзам салодкіх слоў дабравесце ластаўка прыносіць. Павел, вучань Божий, вучыць нас, прасвячае, бо Христос аднойчы прасвяціў яго, і не пагас светач ясны, наш маяк у ночы. У жыцці абодва па баках два апосталы, нібы два крылы, дапамогуць нам адолець шлях і падняцца у нябесны вырай. Величаем вас, апостолы Христовы Петре и Павле, весь мир ученьми своими просветившие и вся концы ко Христу приведшие.